я вже наклала за книжку. Угу. Так? Ну, сейчас. Спасибо большое. Похвалений Ісус Христос. По хвилинку розпочнеться літургія. Коли хтось хотів би скористатися сакраменту сповіді, то сповідь буде відбуватися у каплиці. Можна пройти і з другого боку войти там собі в капличку. Світло із Бога мой, Пан життя і правда моя, для тебя не лёс мой у руках Его. Пан світло із Бога мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. Пан мое святло и избавление мое, кого ж мне бояться? Пан верховод життя моего, кого ж мне полохаться? Пан святло избавца мой, Пан життя и правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. Коли злочинцы пойдут соблазнение, не сполохается мое сердце. Коли выступит супротивление войска, и когда я буду сподеваться на Пана. Пан святло избавца мой, Пан життя и правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. Одного я прошу Пана, и только этого жадаю, как жить мне в доме Пана во все дни життя моего, как созирать харистство Пана и наведывать Его святыню. Пан святло избавца мой, Пан життя и правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. Он ховає мене в своїм шатрі, у день нещастя, укриває мене в сховищі своїм, подимає мене на скалу. Пан святло избавца мой, Пан життя и правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. А над ворогами, що навокал мене, я зараз узнімаю голову. Буду радостно складать ахвяри Пану, заспіваю і заіграю псальм Йому. Пан святло избавца мой, Пан життя и правда моя, ласка Пана для тебя не лёс мой у руках Его. Очи Пана
Шукайте Його обличчя, Пан святой і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана гляді мяне, я свою в руках нягу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на гэтай Евхарыстыі, на гэтай святой імшы. Сёння 4-я недзеля Велікодная. Таксама ўжо на працягу апошніх 57 год гэта недзеля добрага пастара. Недзеля, калі мы асаблівы спосаб, як адзін касцёл, молімся аб дары новых і святых пакліканняў. Не толькі каб Бог клікаў, бо Ён гэта нястомна чыніць, але таксама ад адвагу для тых, каго Ён кліча. Яны таксама маглі адказаць на гэты заклік: так, Пане, іду за Табою, хачу пасвяціць сваё жыццё. Таму сёння запрашаю да супольнай малітвы, вось у інтэнцыі паклікання. Молімся за пакліканых, за тых, хто ўжо прысвяціў сваё жыццё служэнню Богу і другім людзям. Молімся аб тых, хто рыхтуецца да святарства ў семінарыях, за наша клерыка Александра і ўсіх тых інтэнцый, з якімі сёння прыходзім на гэту Эўхарыстыю. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой таямніцы, станем у праўдзе перад Богам і перапросім Яго за ўсе нашыя грахі і правіны. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Боже, Ой же всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Baranku Божий, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie graki i światu, zmiłuj się nad nami, jaki bierzesz na siebie graki i światu. Przyjmij molenie nasze, jaki siedzisz praworuч Ojca. Zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty,
Толькі Ty nasz Pan, Tolki Ty najwyższejszy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalemy Boga Ojca. Amen. Гэтую святую імшу адпраўляю у інтэнцыі модліцеся о Божым благословенні, ўсіх патрэбных ласкаў для сестры Мар'яны, якую сёння тут вітаем сярод нас на гэтай святой імшы, якая сёння святкуе свой дзень нараджэння, і таксама імяніны. Просім вам Божым благословенні, дарах Духа Святога у жыцці усіх тым манаскім, у супольнасці, сёсцёр назарытанак, ну і таксама няхай добры Бог удзяляе ўсіх патрэбных ласкаў у дарозе да святасці. Молимся. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеў апосталаў. У дзень Пяцідзясятніцы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраіля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў і панам, і месіяй». Калі ж пачулі гэта, змягчэла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў ім Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымаеце дар Духа Святога. Бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і далучылася ў той дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слова Божае. Пан пастир мой, ні в чим не буду мець нестачи. Пан пастир мой, ні в чим не буду мець нестачи. Пан мой пастир, ні в чим не буду мець нестачи. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, ні в чым не буду мець нестачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, ні в чым не буду мець нестачы.
умащиваешь голову мою аллеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, ни в чим не буду мець нестачи. Сапраўды добрыня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего, и поселюся я у доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, ни в чим не буду мець нестачи. Читание першага послания святого апостола Петра. Умилованные, коли чините добро и терпите, то майте ласку Бога, бо вы для того покликаны, бо и Христос терпел за вас, покидаючи вам приклад, каб вы и шли следом за им. Ён не учинил ніякага граху, и не было подману у устнаў ягоных. Ён, калі яму злословили, не злословил в отказ, калі терпел, не погрожал, але давяраў себе тому, хто судзіць справядліва. Ён сам у сваім теле узнес грахи наши на дрэва, каб мы, позбыўшыся грахоў, жили дзеля справядлівасці. Ранами его вы оздоровлены. Бо вы были як овечки, что заблукали, але цяпер вернулся до пастора. Вы вернулись до пастора и охоўніка душ ваших. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь, кажа Пан, и ведаю овечек моих, а мои ведают мяне. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто уваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто уваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечка слухаецца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі усіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпаведь сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе і выйдзе і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі
у дастатку. Гэта слова Пана. Милованы ў Христе, браты і сёстры, на сённяшнюю нядзелю, нядзелю добрага пастара, ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч даслае сваё пастарскае пасланне, каяска яго паслухайце. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры. Сёння ў чацвёртую велікодную нядзелю каталіцкі касцёл распачынае тыдзень малітваў аб пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця. Святары, законнікі і законніцы прыходзяць не з космасу, але з нашага асяроддзя, з нашых сем'яў. Хрыстус, калі паглядзеў на людзей, то сказаў, што яны як авечкі без пастара, і заклікаў маліцца, бо жніво вялікае, а працоўнікаў мала. Мінула 3 дзесяцігоддзі ад распачацця працэсу адраджэння касцёла на Беларусі пасля 3 пакаленняў ганення. За гэты час немала зроблена ў справе фармацыі новых святароў і кансакраваных асобаў. 30 год таму, у 1990 годзе, у Гродні была заснавана вышэйшая духоўная семінарыя, якая за гэты час падрыхтавала 212 маладых святароў. З іх 202 для Беларусі, 9 для Украіны і 1 для Казахстана. У 2001 годзе ў Пінску аднавіла сваю дзейнасць вышэйшая духоўная семінарія імя святога Тамаша Аквінскага, з якой выйшлі 45 новых святароў. 52 дыцэзіяльныя святары прайшлі фармацыю ў розных краінах за мяжой з мэтай пазнання пастарскага досведу паўсюднага касцёла. Таксама з прычыны адсутнасці сваіх фармацыйных цэнтраў у Беларусі манаскія супольнасці карыстаюцца замежнымі. У цэлым, за мінулыя 30 гадоў было падрыхтавана каля 400 святароў. Агульная колькасць святароў, якія цяпер служаць у Беларусі, 481, з іх 75 замежныя. Калі параўнаем з тым, што 30 гадоў таму было ўсяго толькі 60 святароў, то відавочна, што іх колькасць значна павялічылася. Аднак прыкладна 1,5 мільёны каталікоў гэтага вельмі мала, бо на аднаго святара прыпадае больш за 3000 вернікаў. У той жа час, прыклад у Польшчы, дзе душпастарства арганізавана на вялікім узроўні. Гэты паказчык складае 1200. Таму, каб нам дасягнуць такога самага ўзроўню, неабходна мець у 2,5 разы больш святароў. Гэта значыць 1250. Патрэбы растуць, а колькасць святароў павялічваецца слаба. Больш за тое, у апошнія гады назіраецца спад пакліканняў, што ставіць пад пытанне будучыню касцёла ў нашай айчыне. Хрыстус кліча столькі, колькі патрэбна, але, на жаль, не ўсе чуюць яго голас і не спяшаюцца адказаць на яго. Дапамагчы ў паляпшэнні складанай сітуацыі можа малітва, пакліканне, адпаведнае выхаванне маладых людзей і пачуццё адказнасці саміх пакліканых. Калі Бог кліча, то неабходна разам з прарокам Ісаі адказаць: «Вось я, Пане, пашлі мяне». Без добра падрыхтаваных святароў і адпаведнай іх колькасці немагчыма арганізаваць агульнае і спецыялізаванае душпастарства. Прымаўка кажа, што святое месца пустым не бывае. Калі не будзе святароў, то іх месца зоймуць розныя гуру, псеўдапастары і сродкі масавай інфармацыі, якія і так ужо вельмі моцна ўплываюць на выхаванне людзей, асабліва маладых. Падчас адной з перадач Падчас адной з перадач найбуйнейшай у свеце каталіцкай тэлерадыёкампаніі, заснаванай легендарнай амерыканскай законніцай маці Анжэлікай, была прадстаўлена наступная пародыя на Псальм 23. «Тэлевізор, пастыр мой, я ні ў чым не буду мець нястачы.
Ён супакойвае мяне на канапе, адхіляе ад Бога, нішчыць душу, накіроўвае на шлях граху, не перашкаджае рабіць зло. Яго пульт дыстанцыйнага кіравання супакойвае мяне, прапагандуе грэшнае жыццё, намашчае галаву алеем свецкага гуманізму і спажывальніцтва. Мая сквапнасць перамагае мяне. Духоўная лянота будзе суправаджаць мяне ва ўсе дні майго жыцця. Буду жыць вечна ў доме майго няшчасця, гледзячы тэлевізар. Які жахлівы жыццёвы шлях прадстаўляе гэта пародыя. Разам з тым, Святое Пісанне прапануе іншы шлях, паказаны ў словах таго самага псальму у яго сапраўдным гучанні. Пан, пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю ажыўляе, накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду даліную смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мной. Тваё жазло і твой посах мяне суцяшаюць. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў. Намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Сапраўды, дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Мы бачым, што гэтыя словы паказваюць зусім іншую перспектыву, а менавіта прыгожы шлях, які вядзе да жыцця, міру і сапраўднага шчасця. Езус у Евангелі прадстаўляе сябе добрым пастарам, які прыйшоў, каб мы мелі жыццё ў дастатку. Гэтыя словы маюць выключнае значэнне ў велікодны перыяд. Мы успамінаем смерць і васкрасенне Езуса Хрыста. Ён памёр, каб уваскрэснуць і паказаць, што чалавек створаны не для смерці, але для жыцця. А каб мець жыццё ў дастатку, мы павінны памерці для граху, з мэтай адрадзіцца да новага жыцця ў Божай ласцы. Сучасны бездухоўны свет для вырашэння існуючых праблем прапануе метады, якія не толькі не вырашаюць іх, але пагаршаюць сітуацыю. У выніку лекі становяцца горшымі за хваробу. Езус вучыць, што шлях да шчасця ляжыць не ў ажыццяўленні нашых пажаданняў, а ў следаванні за ім. Менавіта таму ён кажа: «Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і ўвойдзе і выйдзе, і знойдзе пашу». У сувязі з гэтым, у год юбілею стагоддзя нараджэння святога Яна Паўла II мы павінны яшчэ з большай пашанай адносіцца да яго словаў. «Адчыніце дзверы Хрысту». Гэта магчыма толькі праз служэнне святароў, якія дзейнічаюць не ад свайго імя, але ад імя Езуса і ягонай моцай. У Палестыне у часы Езуса авечкі начавалі ў спецыяльным загоне. Звычайна ён будаваўся ў форме кола з каменных сценаў з брамай, у якой ноччу спаў пастыр. Таму ніводная авечка не магла выйсці з загону самавольна. Езус, як добры пастыр, з'яўляецца брамай для сваіх вернікаў, і кожны, хто пройдзе праз яе, будзе бяспечны і ў свой час знойдзе духоўны пасілак. Касцёл патрабуе пастыраў, каб сцераглі статак сваіх вернікаў ад сучасных ваўкоў у авечай шкуры, якімі з'яўляюцца розныя антыдухоўныя ідэалогіі і амаральныя жыццёвыя практыкі, і кармілі яго здаровай духовай ежай. Святы Ян Павел II вучыць, што святарства з'яўляецца адной з шматлікіх формаў рэалізацыі закліку Хрыста ісці за ім. Гэта Божы план, дзякуючы якому мы рэалізуем сябе саміх. Ён ажыццяўляецца толькі тады, калі мы яго распазнаём і прымаем як наш план і праграму жыцця. Мы цешымся таму, што дзякуючы свабодзе веравызнання маем больш магчымасцяў для развіцця духоўнага жыцця. Ключавая роля ў гэтым працэсе належыць святарам і кансакраваным асобам. Аднак прывядзенне вышэй статыстыка паказвае вялікі іх недахоп. Перад абліччам такой небяспечнай для будучыні касцёла на Беларусі сітуацыі мы не можам застацца абыякавымі, маўляй, неяк там будзе.
Не будзе, калі не будзем пастаянна прасіць Езуса, или калі не будзем дапамагаць тым, каго ён выбраў, каб новыя святары і канскраваныя асобы прыйшлі на вялікае жніво нашага касцёла. Гэта наша агульнае заданне святароў, канскраваных асобаў і вернікаў. Для яго плённай рэалізацыі ўсім нам неабходна сваім жыццём сведчыць дар Божага паклікання да розных станаў, маліцца аб пакліканнях да Божай службы і ўдасканальваць душпастырства ў гэтай галіне, клапаціцца аб выхаванні дзяцей у сем'ях у духу распазнання Божай волі і паслухмянасці ёй. Молячыся аб пакліканнях, таксама неабходна маліцца, каб маладыя людзі не баяліся адказаць так на заклік Бога. Сучасны матэрыялізаваны свет з яго абяцаннямі імгненнага зямнога шчасця не спрыяе духу паклікання. Таму вельмі часта першай рэакцыяй на пакліканне з'яўляецца боязь. Яна паралізуе маладых людзей і гэтым самым засмучвае Езуса, аслабляе касцёл і нараджае нездавальненне ў душы. На самой справе пакліканне не павінна быць прычынай боязі, бо вядзе да радасці працягваць місію Хрыста. Мы верым у Езуса Хрыста і моц боскіх звышнатуральных дароў, якімі Ён адорвае пакліканых да Божай службы. Таму наша вера павінна праяўляцца ў гарачай малітве аб пакліканнях і іх падбадзёрванні, каб заклік святога Яна Паўла II «Не бойцеся» дапамог ім ісці гэтым шляхам. У сёлетнім пасланні на 57-й сусветны дзень малітваў аб пакліканнях папа Францішак кажа, што Бог ведае, што жыццёвае рашэнне прысвяціць сябе яго службе патрабуе мужнасці. Менавіта таму ён запэўнівае нас: не бойцеся, я з вамі. Вера ў яго прысутнасць, якая выходзіць нам насустрач і суправаджае нас, нават калі мора нашага жыцця узбурана, вызваляе нас ад стомленасці, якая блакуе нашае пакліканне і не дае нам адчуць яго прыгажосці. Кожны малады чалавек мае нейкую мару. Вельмі часта яму хочацца быць падобным да славутых людзей, сваіх куміраў, артыстаў, спартоўцаў, палітыкаў, навукоўцаў, эканамістаў і гэтак далей. Але ці можа быць нехта больш славуты за Хрыста? Не, такога не было і не будзе. Хрыстус абвяшчаў Евангелле, дапамагаў патрабуючым, лячыў хворых цела і душы. Святары пакліканыя працягваць гэтую місію, якая заўсёды актуальна. Паказала гэта і пандэмія каранавірусу, калі неабходна дапамагаць людзям духоўна і учынкамі міласэрнасці. Больш за 100 святароў, якія служылі людзям, памерлі толькі ў Італіі. Заклікаю да малітвы ў іх інтэнцыі. Яны аддалі сваё жыццё, каб іншыя жылі. Мы ж павінны прасіць Бога аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця. Толькі тады у нас будзе дастаткова тых, хто мацаю Божай абвяшчае вечную праўду Евангелля і заражаным вірусам граху свету, праз цэлебрацыю сакраментаў вядзе да жывой крыніцы збаўчай Божай ласкі і ў любові служыць патрабуючым, у тым ліку тым, хто знаходзіцца пад пагрозай розных эпідэмій. Давяраючы ўсіх вас, і асабліва тых, каго Езус кліча да святарства і манаскага служэння, Марыі, каралевы апосталаў і маці святароў, ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Падпісаў арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Адказваючы на гэта пастырскае пасланне, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага,
народженого неспораного, одиносутного Айцу, праз якого усё сталося. Ён дзеля нас, людей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі стаўся чалавекам. Кружаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. І на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла у пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і Збаўцу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласк в дороге для святости, для сестры Марьянны, з нагоды дня народження именина. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об заховании нашей краины, всего света, в пандемии коронавируса. Молимся об даре здоровья для хворых и так само об необходных ласках и допомозе медикам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. У цішыні наших сэрцаў праставім Богу тыя просьбы, інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім на гэтую Эўхарыстыю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны вечны Боже, выслухай нашы малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале ў васкрасення праз Хрыста Пана нашага. Наполни, Пане, нас своёю ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своёю ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу, як вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Хай Пан Бог прийме нас, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кров'ю. Пане наш Боже, учини, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру, няхай няспытнае дзеянне ласкі адкуплення сталі для нас крыніцаю вечнай радасці. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мертвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ў усім свеце радуецца воскресенню Христа. А горы анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословляны Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваля Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб от усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
Бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне неба ў шэсце, і чакаючы яго на другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэту жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Юзафам і прачыстым абраннікам, і з усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе. Пра заступніцтва якіх мы спадзяемся Тваю найступную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй душоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, не ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое валадарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мы даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарыць его супокоем и едностью, ки живешь и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак спокою.
над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Паўстаў з мёртвых добры пастар, які аддаў жыццё за сваіх авечак і памёр, каб нас збавіць. Аллилуйя. Да каму мы будзем прыступаць уздоўж гэтай нашай дарожкі, таму можна з двух бакоў зрабіць паведнае месца. Скажи мне только слово, и душу мою очисти. Умеет Твоим самый дух, я госпожить не можем. Умеет Твоим горыть огонь, яго не можем выпить. Пане, я не варты, каб пришел до меня. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не варты, каб пришел до меня. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти.
Молимся. Боже, добрый пастор, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кров'ю Твоего Сына, які живе и владарить на веки вечные. Послухайте, калі ласка, яшчэ душпастырскіх аб'яваў на чацвёртую велікодную нядзелю. Па-першае, шчыра ўсім вам дзякуем за супольную сённяшнюю малітву, дзякуем тым, хто прыбіраў нашу каплічку на працягу гэтага тыдня, хто яго дэзінфікаваў. Таксама ёсць просьба, калі хто меў бы такую магчымасць, адзін з дзень на працягу тыдня таксама дапамагчы нам у гэта, то ёсць такая вялікая патрэба, так каб гэта чынілі не тыя самыя асобы, але таксама маглі змяняцца. Таму, калі ласка, пасля святай мшы можна падысці да мяне альбо ксяндза Владзіміра. Асабліва дзякуем за ахвяры, якія складаеце на справу будовы нашага касцёла. Як заўсёды пасля святой мшы можна будзе гэта і сёння ўчыніць. Няхай добры Бог кожнаму з вас узнагародзіць. Мы сёння ўжо не раз сёння чулі, што чацвёртая велікодная недзеля называецца недзеляй добрага пастара. У гэты дзень мы распачынаем таксама дзень малітвы аб святарскім законным пакліканні да служэння ў касцёле. Вельмі заахвочваем вас і просім аб гэтай малітве у вашых сем'ях, у вашых дамах, кватэрах. Вельмі важна, каб мы памяталі аб гэтай справе новых пакліканняў тых, хто будзе дапамагаць нам яднацца з Хрыстом. Дзякуем за ахвяры, якія мы на мінулым тыдні збіралі у рамах дапамогі медыкам у барацьбе з каранавірусам. Было сабрана тут у нашай парафіі 740 беларускіх рублёў. Пра ўвесь месяц май штодня ў капліцы перад вечаровай святой мшы, прыкладна 18:45, адбываецца маёвае набажэнства на Свяцейшай Панны Марыі. Да іх таксама заахвочваем не толькі тут, у гэтым месцы, але таксама ў вашых дамах, у вашых сем'ях. Памятайце пра гэтым цудоўным традыцыі ушанавання на Свяцейшай Панны Марыю у маі. У нядзелю гэта набажэнства пасля святой мшы о 18 гадзіне. У сувязі з гэтай сітуацыяй каранавіруса, якая ў нашай краіне пакуль што развіваецца, пасля нарады арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, прадстаўнікоў Рэнавабіс і пастырскага цэнтра было прынята рашэнне на бліжэйшыя месяцы гэты адмяніць акцыі для дзяцей і моладзі, так званыя канікулы з Богам. Таму тыя нашыя запланаваныя, якія былі на чэрвень, напэўна, адмяняюцца. Ну, калі можа ўсё там як-то зменіцца ў добрым кірунку перад школай, традыцыйна ў жніўні, апошні гэты тыдзень можа будзе тут пракабліцца, але мы яшчэ аб гэтым павядомім пазней. Кожны аўторак у капліцы 19 гадзіне адбываецца набажэнства пра заступніцу святого Антонія Падуанская. Кожную сераду запрашаем на набажэнства да святого Юзафа. І ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні Божага благаслаўлення, здароўя ўсіх патрэбных. Ласкі, асаблівы спосаб віншуем нашу сястру Мар'янну з днём нараджэння, імянінамі, якія сёння святкуе. Ну і таксама, апроч гэтай нашай малітвы, хочам скласці таксама нашыя пажаданні. Калі ласка, можа дайце. Уважаная сестра Мар'яна, сярдечна вітаем вас у нашай парафіі і сёння разам хочам павіншаваць вас з імянінамі і днём нараджэння. Жадаем вам моцнага здароўя, радасці ў кожным Божым дне і нястомленасці ў манаскім служэнні. Няхай вашая заступніца, Насвяцейшая Панна Марыя, заўсёды атуляе вас матчынай любоўю і апекаю, асабліва ў гэты складаны час. І выпрошвае у свайго сына усіх патрэбных ласк, каб ісці шляхам да збаўлення. Дзякую вам за вашу дапамогу ў нашай парафіі, ну, можа, такую невідавочную. Няхай Пан Бог адудзячыць вам за ваше добрае сэрца, а мы падтрымаем вас сваёй малітваю. Няхай вас Пан Бог благословить, няхай вам дае спокой, ваше сердце любов'ю увалье, заўсёды з вами ён. Няхай вас Пан Бог благословить.
благословить, нехай вам дає спокой. Ваше серце любов'ю вальє, завсёды з вами он. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой. Ваше серце любов'ю вальє, завсёды з вами он. На гэты сённяшні дзень і на цэлы тыдзень, чарговы тыдзень нашага жыцця, нашых абавязкаў, заданняў, якія мы выконваем, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокуси і паста злого духа. Покор нам, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее сердце Иисуса, беззаганное сердце Марии, святый Архангеле Михайле, Спался наш Христос возрос, аллилуйя, мир и радость нам принес, аллилуйя, Его славе и красе, аллилуйя, на земле спявайте усе, Божую з'явив любов, аллилуйя, дивним величним збагайов, аллилуйя, смерти владою згрішив, аллилуйя, рай небесный нам открыл, Христос научает жить, аллилуйя, смерть Христовых не страшить, аллилуйя, смертью смерть Он звал.